І воз з тае пары, як яна памёрла, мінула колькі месяцаў. Абдзіраловіч меў такі характар, што што-небудзь незвычайнае ў жыцці не ўражала адразу душы яго болем ці радасцю. У маленстве ён бачыў вялікі пажар перад самымі пакровамі у вялікім селе недалёчка ад Крупак. Шалёны агонь як мятлою жмёў, злізаў і двары, і хаты, гумны, і сяніцы. Пагарэлі дзеці і бабы, згарэў увесь скот і сабраны за цэлае лета хлеб. Заможныя гаспадары парабіліся старцамі. Людзі з гора ірвалі на сабе валасы, ламалі рукі, горка плакалі, вылі і стагналі. І нават у старога пана Абдзіраловіча кранулася сэрца, і ён, прыляцеўшы на злую прыгоду сваімі батракамі, кідаўся ў агонь і ратаваў падурнеўшых ад страху людзей. Ігналік тым часам хадзіў толькі асцярожна сярод абгарэлага бярвення і мужыцкай худобы смяцця. Хадзіў як старонняя асоба і не мог адчуць глыбкасці людскога гора. Таксама, калі быў на фронце, бачыў спачатку вайны шмат трупаў, ды яшчэ ў адным груду. Іншыя таварышы яго ад гэтага бачання трацілі спакой, сон і апетыт, а ён доўгі час і ў гэтым разе быў толькі пабочным глядзеннікам і ціхім думаннікам. Меў такі характар, што нічога не адчуваў глыбака адразу. Затое ж, калі міналіся дні, тыдні і месяцы, і калі ў іншых людзей слёзы высыхалі, ён патроху ды болей пераймаўся тым, што некалі фатаграфічна адбілася ў яго памяці. Глыбей адчуваў тое, што другіх збівала з ног адразу, а потым пераходзіла ў іх і забывалася імі. А пасля таго пажару прабегла болей 10 гадоў, як давялося быць яму ў Магілёве ў справе паступлення ў войска. Любіў ён гэтае ціхамірнае, тыпова беларускае места. Любіў яго ціхія завулкі сярод сонных садоў і маленькіх домікаў аб 11 гадзіне ціхога вечара ўлетку. Любіў магілёўскага чыноўніка ў жаўтавата-белым з непрыкметнымі плямкамі на грудзях кіцелі. Ведаў, што ў таго ёсць ахвота загаварыць з прыезджым, добра апранутым чалавекам, і для таго ахвотна зюкаў з ім аб жыцці дробнай магілёўскай шляхты ў знаёмых абодвум ваколіцах і засценках, адкуль новы прыяцель-чыноўнік і сам родам, і разам з ім ганіў і хваліў магілёўскіх жыдоў. Любіў пасядзець у магілёўскай піўной, з напята па-летняму расчыненымі дзвярмі пад зялёнаю вывескаю «Беларуска-амерыканскі бар». У піўной шыравокая, круглавідая, з белаю шыяю і беленькімі мяккімі ручкамі мяшчанка ў шырокім, з рабенькага паркалю капоце частуе гасцей нядужа цёплым півам і ласкавай размоваю. Жаліцца на духату і тамуючы махае хвустачкаю перад ружова-потным сытным тварам. І пытаецца: «Хлопец вы, ай не? А калі не, дык чаму не носіце на правай ручцы заручальнага пярсцёнка?» Любіў часам падзівіцца на клум жыдоўскай вуліцы, дзе вас палічаць за важнага купца і па заслузе ацэняць вашу адукацыю, уборы і веданне еўрапейскай палітыкі. А ў аптэцы на рагу замятныя ляпёшкі пагамоняць з вамі прыкладам гэтак: «Вы хочаце пайти ў гарадской сад? Пожалуйста, лучше за всего просто по нашей улице до конца и направо». І любіў сядзець у садзе на лавачцы, сярод кустоў акацыі, высока на кручы, і адтуль любавацца на Дняпро, лупалаўскія хаткі і садочкі, і залацеючыя далі на заходзе сонца. Цямнее, халадзее. Загаманілі па дарожках гуляднікі, завухала аркестровая музыка,
За плотам на адхоне дарогі каля тумбаў збіраліся хлапцы-галузы, крычалі па-жыдоўску і па-беларуску, і сярод іхнай кашы нейкі мужык спакойна стаяў, слухаў музыку ўвесь гам і маўкліва дзіваваўся на ўсё і на гуляючых паноў. Адзінокі тут у сваёй белай кароткай швіцы з даматканым паясом і ў белай маргелцы. Ну і што ж за дзіва? Невялікая ў тыя часы пракуда. Мясцовая публіка гуляла ў садзе, а мужык стаяў за плотам і дзіваваўся на паноў. Але нейкае засмучэнне гарнула душу Абдзіраловіча. Быццам сорамна зрабілася яму, слёзы навярнуліся на вачах, і ён глыбака адчуў усё вялікае гора тых даўніх, мінулых, няшчасных, пагарэлых і разам усё вялікае спрадвечнае гора мужыцкай Беларусі. Так бывае з іншымі людзьмі, што не могуць яны памятаваць абы-якога матыву, абы-якога голасу ад першага разу. Затое ж, калі мінуцца дні, тыдні і месяцы, або і цэлыя годы, неўспадзеўкі, нечакана, з найменшай прыгоды, маючы нейкае адношанне да мінулай пары, у вушах раптам ясна, выразна і з дэталічнасцю падобна загучыць той матыў, ці запяе той голас, і збудзіць у душы абраз даўно пражытога часу і выгукне асабліва тонкія пачуванні. Гэтакі ўжо меў ён характар, што трупы, бачаныя на вайне, безуважна пачыналі парушаць часам яго спакой толькі тады, калі адышлі яны болей-меней у мінуўшчыну, а фатаграфічны адбітак іх паспеў болей-меней урэзацца і намуляць следу мозаку. І во цяпер, калі з той пары, як старая памёрла, як пачаўся бальшавіцкі лад жыцця, ўжо мінула колькі месяцаў, і новая троху-патроху траціла сваю новасць, во цяпер толькі Абдзіраловіч быццам абдумаўся і пачаў прымаць не новую навіну блізка да свайго сэрца. Старую хаваў ён з Васільком, калі цела ўжо смярдзела, бо нябожчыца пралежала на стале колькі дзён, пакуль вуліцы сцішыліся после калатніны і можна было завесці яе на могільнік. Скончыць нікому не патрэбную даўготу прыкрых і тупых мясцовых хаўтур. Ні Васіль, ні ён за ўсе гэтыя дні і нават у дзень пахавання маткі не плакалі па ёй і ў душах не шкадавалі, што памёрла. Толькі як бы саромеліся, што яны так думаюць і чуюцца, працівілі з'ясненню той думкі і таго чуцця і выглядам чэсна маўчалі. Спачатку ім замінаў заняты стол, а после нічога. Толькі ўвечары, як пахавалі, яны без поўнай шчырасці пагаманілі троху аб той, што ўжо не было ля іх і ні разу не будзе ля іх, а між іншым прыемна зліліся абодва думкамі на ўспаміне, як яна заўсёды ірвалася з мураванага падзямелля к жыццю пад саламянай стрэшкай сярод вольных палёў і лясоў роднай старонкі.